Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. І гэтым разам у праграме. Узгадаем святочную атмасферу 24-га фестывалю беларускай песні і паэзіі ў Маладзечне. Пазнаёмімся з удзельнікамі форуму духавой музыкі «Майскі вальс». Даведаемся, чым будзе здзіўляць абласны фестываль харавога мастацтва «Пеўчае поле». Завітаем на прэзентацыю юбілейнага факсімільнага выдання зборніка Максіма Богдановича «Вянок». Далучымся да ўрачыстасцей, што прайшлі з нагоды 65-годдзя беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва. Паглыбімся ў эпоху Александра Астроўскага падчас паказу жаніцьбы Бальзамінова казанскага акадэмічнага рускага вялікага драматычнага тэатра імя Качалова. Дазнаемся, якой паўстане арлеанская дзева на сцэне вялікага тэатра Беларусі у рэжысуры народнага артыста Расіі Георгія Ісаакяна. Убачым новую харэаграфічную гісторыю пра самае галоўнае ў беларускім дзяржаўным маладзёжным тэатры. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Да чаго прывядзе перазагрузка айчыннага кінематографа і якія фільмы нам патрэбны сёння? Пра гэта і не толькі на гэтым культурным тыдні гаварылі на Беларусьфільме падчас сустрэчы з кіраўніком дзяржавы. У нацыянальнай кінастудыі легендарнай гісторыі добрая прафесійная аснова. На гэтай пляцоўцы некалі былі знятыя фільмы, якія ўвайшлі ў залаты фонд кіно і не толькі айчыннага. Беларускі лідар азнаёміўся са станам спраў на нацыянальнай кінастудыі, яе структурай і матэрыяльнай базай. І па выніках правёў нараду па пытаннях развіцця айчыннага кинематографа. Нужно просто поднимать качество выпускаемого продукта, кино, в первую очередь. А во вторую – осваивать новые рынки. Потому что кино, как я уже сказал, это продукт. В любом случае. Тут, мы в таком мире живем. Маладзечна-культурны цэнтр Міншчыны на гэтым тыдні стаў месцам сустрэчы гасцей і удзельнікаў 24-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі. Канцэртныя праграмы творчых калектываў, прэзентацыі кніг і літаратурных праектаў, шматлікія мастацкія майстар-класы, паказы тэатральных пастановак, сустрэчы з творчымі людзьмі на прадпрыемствах і ва ўстановах раёна. Насычаная праграма дазволіла адчуць усю прыгажосць беларускай мовы і дакрануцца да вытокаў роднай паэзіі і музыкі. Безумоўна, цэнтральнай падзеяй фестывалю стаў нацыянальны конкурс маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. Імя ўладальніка прыза імя Уладзіміра Мулявіна вырашылася ў прамым эфіры на тэлеканале «Беларусь-3». Як птушка гады злодеями мне сердце выкрали. Мы абавязкова сустрэнемся з пераможцай нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні «Маладзечнасць 2025» у нашай студыі і даведаемся пра сакрэт поспеху новай зоркі. Усяго ў праграме 24-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі было пазначана каля 70 мерапрыемстваў. Распачаў музычны марафон рэгіянальны фестываль духавой музыкі «Майскі вальс». З 1981 года форум крушыць па розных гарадах Мінскай вобласці. Першы марш-парад духавых аркестраў адбыўся ў Вілейцы. Тады ў ім удзельнічалі толькі 4 калектывы і ўсяго 65 музыкантаў. Гэтым разам форум сабраў каля 5000 чалавек. Мы являемся негласно культурной столицей Минской области, и хотелось бы, чтобы все музыкальные главные события Минской области, и не только Минской области, но и республики, конечно, принимал наш город. Мы к этому готовы, мы всегда этому рады, и мы для этого всегда открыты. Ганаровым гостем свята стаў калектыў цэнтральнага пагранічнага ансамбля ФСБ Расійскай Федэрацыі. Аркестр прыехаў у Беларусь у складзе 84 чалавек і выступіў у Маладзечне ў межах вялікага гастрольнага тура па гарадах Беларусі. Всегда приятно выступать на белорусской земле, потому что если посмотреть немножко в историю, наш коллектив уже на протяжении 25 лет, а, наверное, можно по-другому сказать еще, что дружбу нельзя измерить временем. Мы на протяжении уже долгих лет приезжаем к нашим друзьям-пограничникам по их приглашению. Жыхары і госці горада сталі сведкамі сапраўднага трыумфу духавой музыкі. Адкрыў мерапрыемства парад аркестраў. Удзельнікамі шэсця сталі лепшыя калектывы Мінскай і Мінскай вобласці. Упрыгожылі якое ансамблі мажарэтак. Мы украшение к нашему духовому оркестру
И мы стараемся его поддержать, чтобы он выглядел красиво, достойно и представить, конечно, свой город Клецк. Народны духавы аркестр маладзечанскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Агінскага нязменны ўдзельнік фестывалю «Майскі вальс». Калектыў па праве ганарыцца сваімі дасягненнямі, у тым ліку шматлікімі гран-пры на абласным конкурсе. В данный момент у нас нету конкурсной программы, мы выступаем все оркестры как участники фестиваля, но для нас это момент объединиться, встретиться, то есть столько знакомых лиц, которые учились вместе со мной, которые старше меня, позже, с которыми мы постоянно встречаемся на других каких-то площадках, на конкурсах, когда наши дети выступают сольно. Оркестры дзіцячых школ мастацтва Зваложина, Клецка, Старых Дарог, Салігорска, Нясвіжа, Слуцка і Маладзечна выступілі разам з прафесійнымі калектывамі краіны, якія спалучаюць у сабе ваенную выпраўку, артыстычнасць і глыбіню выканання. Святочнае дзейства працягнулася выступленнем зводнага духавога аркестра і ансамбляў мажарэтак. У іх выкананні пад адкрытым небам прагучалі творы, прысвечаныя вялікай перамозе, а таксама кампазіцыя на музыку Ігора Лычанка, якая дала назву фестывалю. В этом году у нас было подтверждение звания образцовых и народных. И это как заключительный тур. Будут награждения. Все коллективы, которые подтвердили свое звание, они участвуют в этом мероприятии. Оркестр наш насчитывает уже где-то лет 40. Мы много участвуем в майском вальсе, в фестивалях. Занимаем определенные места. Где-то хорошие, где-то, может, немножко... потому что у нас детский оркестр, и оркестр не постоянный, а все время детки меняются. Маштабна прагучалі ў Маладзечні і канцэрты адкрыцця і закрыцця 24-го нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі, а таксама фінал 11-го адкрытага конкурсу юных выканаўцаў эстраднай песні «Маладзішок-2025». Наша здымачная група сачыла за падзеямі фэста. Прапануем узгадаць яскравыя моманты святочнага маладзечна вачыма нашага карэспандэнта Марыі Брэхун. Маладзішок – маленькі месяц, які толькі ўзыходзіць на небасхіле. На вялікай сцэне свае сілы паспрабавалі юныя артысты-вакалісты падчас аднайменнага конкурсу. Хто стаў пераможцай, даведаемся зараз. На конкурсе прагучалі песні на рускай і беларускай мовах. Кожны з юных удзельнікаў адказна падышоў не толькі да выбару рэпертуара, але і да падбору касцюма. Атласныя сукенкі, вобраз лясной царэўны або стыльны гарадскі, народны строй. Дзеці атрымалі творчую асалоду на сцэне падчас выступленняў. Але, як заведзена на конкурсах, пераможцам стаў толькі адзін. Сёлета гран-пры атрымала Богдана Філіповіч. Я сейчас очень рада. Не могу полностью описать все эмоции, но счастье присутствует. Мама нашла песню. Мы с педагогом обработали ее, поставили, можно так сказать, танец и выставили его. Упершыню маладыя зоркі выступалі на сцэне пад акампанемент нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра імя Михаіла Фінберга. І гэта не ўсе навінкі сёлетняга конкурсу. Быў уведзены спецыяльны прыз імя Олега Елисеенкова, які аўтаматычна атрымлівае уладальнік гран-пры. И в этом году на коллегии Министерства культуры было принято решение, что и молодичок должен получить такой особый приз имени. И, не задумываясь, пришла мысль, что это должно быть имени Олега Николаевича Елисеенкова, потому что он земляк, он молодечниц, и он долгое время работал в качестве не только члена жюри «Молодичка», но и председателя этого конкурса. И выходил на сцену, мне кажется, очень много сделал для вот этого юношеского движения эстрадного, в том числе принимая участие в этом конкурсе.
Урачыстая цырымонія адкрыцця фестывалю адбылася на сцэне летняга амфітэатра. Музычная праграма «Зямлі маёй песні» была прысвечана кампазітару Олегу Елисеенкаву. Спявалі песні майстра і разам глядзелі ўрыўкі яго інтэрв'ю розных часоў. На сцэне выступілі вядомыя айчынныя калектывы і артысты у суправаджэнні Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Михаила Фінберга. У нас огромное количество в стране замечательных авторов, которые пишут в том числе и на белорусском нашем родном языке. И это очень красивые стихи, которые просто обязаны становиться песней, идти в народ, чтобы люди их слушали, подпевали. И белый свет глядит на мокром сонно. Да рэчы, уявіць фэст без удзелу Нацыянальнага аркестра Беларусі імя Михаила Фінберга ўжо немагчыма. Калектыў стаяў ля вытоку стварэння традыцыйнага свята. Михаил Яковлевич Финберг является одним из создателей этого фестиваля, и уже 24 года подряд наш оркестр является участником этого фестиваля, и всегда мы играем открытие этого фестиваля и конкурс эстрадной песни. Также у нас проходят параллельно еще концерты в рамках фестиваля, и, конечно, для нас это большое событие, мы готовимся целый год, и всегда на высоте проводим этот фестиваль. Важным момантам фестывалю нязменна застаецца нацыянальны конкурс маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. Напярэдадні вакальнага спаборніцтва сярод артыстаў правялі жараб'ёўку. Сёлета выступіць першай выпала магчымасць Надзеі Дегтяровой. В том году я вытащила номер 2. Я думала в этом году, что будет что-то у меня посерединке, что-то между. Но, как оказалось, мой номер 1. В прошлом году мне не удалось что-то занять. Поэтому в этом году я очень тщательно готовилась, подбирала очень тщательный репертуар. Я очень вокально выросла. За гран-пры сёлета змагаліся 20 удзельнікаў з усіх абласцей і Мінска. Кожны з артыстаў выканаў па 2 кампазіцыі пад фонаграмму і ў суправаджэнні оркестра. В прошлом году не сложилось, в этом году все сложилось, и я очень рада представлять свою область на таком масштабном конкурсе, один из главнейших музыкальных событий нашей страны, и это для меня огромная честь. Да рэчы, для тых, хто асабіста не змог завітаць на свята, Белтэлерадыёкампанія правяла 4 прамыя трансляцыі у эфіры тэлеканала «Беларусь-3». Падчас фэсту працавалі 2 перасоўныя тэлевізійныя станцыі. Таму з упэўненасцю можна сказаць, што разам з маладзечна за фестывалем маглі назіраць па ўсёй краіне. Традыцыйна гасцей форуму радавалі не толькі канцэртнымі праграмамі, але і ўжо улюбёным горадам майстроў. Тут рамеснікі прадставілі свае лепшыя вырабы: драўляныя скарбонкі, саламяныя кветкі, лялькі, дываны, чаго тут толькі не знойдзеш. А кожная прыгажуня магла нават набыць сабе новае ўпрыгожванне. Выбар вялікі, ад завушніц з рознакаляровымі каменьчыкамі да шпількі з самаробным васільком. Я второй раз специально сделала с нотками для фестиваля, влюбилась в васильки, уже 4 года, просто не могу без них. Вот что-то есть у них манкое, и я не могу от них просто отлепиться. Я смотрю, что на следующий сезон, что людям нравится, и создаю фотозоны им настроение. Каб адчуць сапраўдны нацыянальны каларыт, дастаткова завітаць у маладзечна, скарбніцы беларускай музыкі, народнай традыцыі, багацце дэкаратыўна-прыкладнога майстэрства, а самае галоўнае – шчырасць і адданасць людзей, якія і ствараюць незабыўную атмасферу свята. Марыя Брэхун і Артём Камякоў спецыяльна да культурнага тыдня. Яркая падзея ў Мядзельскім раёне. На беразе Нарачы на наступным тыдні збяруцца аматары беларускай песні. 20 і 21 чэрвеня там пройдзе абласны фестываль харавога мастацтва «Пеўчае поле». Форум мае больш чым 70-гадовую гісторыю. Нязменным у яго фармаце застаецца конкурсны складнік. Гэтым разам у ім прымуць удзел 34 вакальна-харавых калектывы з усіх абласцей Беларусі. У Мядзельскім раённым цэнтры культуры сваё майстэрства прадэманструюць калектывы з народнай манерай спеваў. А вось тыя, што бяруць за аснову класічную музыку, выступяць пад сводамі касцёла Маці Божай Шкаплернай. Пра атмасферу, што пануе ў азёрным краі падчас пеўчага свята, традыцыі фестывалю, пастаянных удзельнікаў і ганаровых гасцей у наступнай размове. Ирина Ришардовна, здравствуйте. «Певчее поле» собирает уже с 1952 года своего зрителя. В чем уникальность этого фестиваля? Уникальность фестиваля в том, что здесь, на живописных берегах Нарочанского края, собираются любители хорового искусства. Люди с огромным удовольствием,
со всех уголочков Республики Беларусь приезжают, чтобы поделиться своим творчеством друг с другом, чтобы пообщаться в тесном таком тандеме творческом, спеть на берегу Нарочи с водным хором. Мы чтим традиции, которые были заложены нашим уважаемым Михаилом Павловичем Дриневским, который был долгие годы председателем жюри, и он является основоположником данного фестиваля. У нас желанным гостем всегда является и обязательным гостем является Национальный академический хор имени Титовича. И в обязательном порядке участвует он в сводном хоре, как заглавный хор. Что помогло фестивалю доказать, что это не просто праздник хорового искусства, а настоящее событие? Если смотреть из истории, то сначала он был региональным. Приезжали из Мядельского района со всех уголочков, на грузовых машинах, со всех деревень. Все, кто любил песню, собирались на Никольцах. Большая, могучая песня звучала на просторах всего Мядельского края. Потом он стал уже областным. Стали приезжать из других регионов области. Но в 2015 году, благодаря Министерству культуры, Минского областного исполнительного комитета, вот он стал уже, как и сейчас, имеет статус республиканского фестиваля хорового искусства. На сегодняшний момент в обязательном порядке участвуют все регионы Республики Беларусь. Какое количество коллективов, как правило, участвует в фестивале? 2019, 2021, 2023 и 2025. Вот эти годы, когда я являюсь уже непосредственно организатором данного фестиваля. Порядка 600 человек со всей Республики Беларусь. Это коллективы академической манеры исполнения и народной. Академических немножко меньше. Всегда порядка 10 коллективов. А народных, больших наших хоровых коллективов и ансамблей 20-25. В этом году у нас заявлено 27 только народных коллективов и 8 с академической манерой исполнения. Возможно ли вместить всю программу в один день? Сложно, но мы делаем немножко по-другому. Мы в первый день ближе к вечеру делаем открытие, и все гостевые коллективы, которые приезжают из регионов Беларуси, они показывают свои визитки, а на второй день у нас проходит конкурсная программа, сводный хор в обязательном порядке, исполнение сводных произведений и уже закрытие, награждение и церемония закрытия, конечно же, с гостевыми коллективами, со звездами. Уже последних несколько фестивалей проходят в двух точках. Первое, в день открытия мы уже третий фестиваль будем проводить в поселке Нароч на Зеленом театре. Ставим сценический комплекс с видом на озеро Нароч. Делаем шикарные видеозаставки, презентуем все коллективы. На второй день у нас уже на амфитеатре в самом городе Мядель, после красивой реконструкции, с видом на озеро Мястра, закат, и артисты, и сводный хор. Я считаю, что это действительно событие для Мядельщины и в целом для республики. Кроме конкурсной программы, есть ли образовательная в рамках фестиваля? Есть. Мы делаем круглый стол в обязательном порядке со всеми членами жюри. Приглашаются руководители коллективов. Наши дирижеры, мы уже ввели в практику, что сейчас члены жюри, они же у нас все профессионалы, поэтому мы в обязательном порядке даем как парад дирижеров. Каждое произведение сводного хора дирижирует отдельно каждый представитель членов жюри. Что является символом фестиваля и что получают участники в качестве награды? Разработан логотип, брендируем и дипломы, и сертификаты, и если вот в данном случае, не буду раскрывать тайну, но тоже у нас будет каждому коллективу сувенир, и в обязательном порядке вот этот вот красивый логотип, вот эта статуэточка, мы всех награждаем такими замечательными певчими птичками, которые символизируют наше певчее поле.
Сінтэз сольнага і харавога мастацтва. У малой зале Мярыгора Шырмы Беларускай дзяржаўнай філармоніі на гэтым тыдні гучалі творы італьянскіх кампазітараў. Канцэртную праграму «Віва ла музыка дэталі» прадставілі салісты і артысты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь, дзяржаўнай акадэмічнай харавой капэлы Мярыгора Шырмы. Са сцэны прагучалі прыгожыя старажытныя мелодыі, папулярныя неаполитанскія песні і хоры са знакамітых опер. Как раз совпало то, что вот мы сейчас едем за границу в июле и везем с собой 3 большие оперы Верди: «Риголетто», «Травиата» и «Трубадур». И мы решили, почему бы нам не взять как раз-таки оперы, самые известные оперы из этой, хоровые сцены из этой оперы. У літаратурным музеі Максіма Богдановича на гэтым тыдні прайшла ўрачыстая прэзентацыя юбілейнага 5-га факсімільнага выдання зборніка Максіма Богдановича «Вянок». Менавіта яно бліжэй за ўсё да арыгіналу па фармаце, колеры, паперы і вокладцы. Выданне складаецца з 92 вершаў і 2 паэм. Творы размешчаны на 120 старонках і аб'яднаны па цыклах. Упершыню зборнік вершаў Максіма Богдановича ўбачыў свет у далёкім 1913 годзе ў Вільні. Першае факсімільнае рэпрынтарнае выданне выходзіла ў 1981 годзе і з той пары некалькі разоў яшчэ паўтаралася. Але ўжо з 2011 года перавыданняў не было, і зараз такая вось магчымасць з'явілася. Дзяржаўны літаратурны музей Янкі Купалы разам з Саюзам пісьменнікаў Беларусі на гэтым культурным тыдні правёў мерапрыемства «100 як народны», прысвечанае стагоддзю надання Янку Купалу звання «Народны паэт Беларусі». Пастановай ад 10 чэрвеня 1925 года Савет народных камісараў БССР абвясціў аб наданні Янку Купалу звання народнага паэта, першага ў Беларусі. Падчас мерапрыемства ў выкананні беларускіх паэтаў, сябраў Саюза пісьменнікаў Беларусі прагучалі вершы Янкі Купалы, а таксама творы, прысвечаныя песняру. Мы вырашылі правесці гэта мерапрыемства ў доме літаратара. І гэта таксама сімвалічна, бо ў гэтай зале прадстаўлены партрэты ўсіх народных паэтаў Беларусі, ад Янкі Купалы, ад першага паэта і да апошняга Уладзіміра Карызны. Месца злучэння мінулага, сучаснасці і будучыні. На гэтым культурным тыдні сваё прафесійнае свята адзначылі спецыялісты, якія працуюць з архіўнымі дадзенымі. Міжнародны дзень архіваў. Далучыўся да ўрачыстасцей і Беларускі дзяржаўны архіў музей літаратуры і мастацтва. Для яго 9 чэрвеня падвойнае свята, бо ў гэты дзень калектыў адзначае свой дзень нараджэння, а ў гэтым годзе яму споўнілася 65. Завітаў на святочныя мерапрыемствы з нагоды юбілею наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Яны захоўваюць успаміны і рукапісы дзеячаў літаратуры і мастацтва. Па сутнасці з'яўляюцца захавальнікамі памяці для будучых пакаленняў, якія спавадзяцца на новыя творы. Мы знаходзімся ва ўстанове, якая адзначае юбілей і дзе час спыняецца. Для вядучага архівіста Тацяны Кекелевай кожны дзень здзяйсняць падарожжы ў машыне часу не ў навінку, бо яна гэта робіць ужо 44 гады. Пасля заканчэння філфаку і адпрацаваўшы ў школе, на пачатку ў рабоце з дакументамі не хапала той дынамікі і энергічнасці школьнага жыцця, але пасля яна палюбіла працу ў аддзеле інфармацыі, публікацыі і навуковага выкарыстання дакументаў. Да нас шмат прыходзіла людзей у чытальную залу, і гэта для мяне заўсёды было адкрыццё, і пісьменнікі, і музыказнаўцы, і той жа Глебаў прыходзіў Яўген, які здаваў свой фонд. І ўсё цікавей і цікавей станавілася, і самі мы рабілі выстаўкі, хадзілі ў дом літаратара, у дом мастацтваў, там знаёміліся з людзьмі цікавымі. Проста вось бачыць, чуць гэтых людзей, гэта ўжо, конечно, цябе запаўняла, духоўна неяк запаўняла, напаўняла, і з кожным днём станавілася цікавей. Потым трэба было пісаць нейкія артыкулы. Спачатку гэта былі інфармацыі, потым артыкулы, удзельнічаць у зборніках. Гэта таксама ўсё давала табе стымул працаваць над сабой, развівацца, чытаць.
Калі ў фонды, а іх сёння налічваецца 533, могуць патрапіць толькі супрацоўнікі архіва музея, то ў чытальнай зале папрацаваць з дакументамі могуць усе наведвальнікі, а заадно і ўбачыць актуальныя выставы, як зараз да юбілеяў Рыгора Барадуліна і Стэфаніі Станюты. Мы ведаем, што Стэфанія Михайловна не адразу была ацэнена рэжысёрамі і не заўсёды ў яе былі галоўныя ролі, але так як яна выконвала гэтыя ролі, яны вартыя назвы галоўных. Мы яе паказалі ў нашай выставе як не толькі як актрысу кіно і тэатра, але яшчэ і як маці, як сяброўку. У нас на выставе прадстаўлены ліставанне яе з акцёрамі-купалаўцамі. Калі яна выязджала на гастролі, яна у пэўны перыяд свайго жыцця была вельмі моцна задзейнічана, то яна ліставалася з тых месцаў, дзе яна была на гастролях. І часам яна свае думкі выкладала пра то, як гэтыя гастролі адбываюцца. Урачыстае мерапрыемства з нагоды 65-годдзя архіва музея літаратуры і мастацтва прайшло ў мастацкай галерэі Михаіла Савіцкага. Гасцей мерапрыемства сустракалі музыканты, банеры з калекцыямі тэатра і кіно, літаратуры, музыкі, выяўленчага мастацтва, установы. А ўсяго там можна ўбачыць звыш 133 тысяч адзінак захоўвання, якія належалі культурным дзеячам. Причем это как награды, их личные вещи, какие-то предметы обихода. Это могут даже быть пенсне, ручка, люлька, да, курительная трубка. Уникальным является то, что именно в нашем архиве-музее хранятся документы личного происхождения. Это документы, которые мы принимаем наших известных фондообразователей. И причем они составляют где-то 85% от всего того, что мы храним. Вялікі тэатр Беларусі нядаўна перадаў у архіў музей фотаздымкі артыстаў, якія выступалі на фронце ў гады Вялікай Адчыннай вайны. А да юбілею ён падрыхтаваў творчы падарунак у выглядзе арый з опер у выкананні салістаў тэатра. Прыйшлі павіншаваць супрацоўнікаў і калегі-музейшчыкі, і архівісты, і пісьменнікі, і прадстаўнікі дэпартамента па архівах і справаводстве Міністэрства юстыцыі Рэспублікі Беларусь. 65 лет назад по инициативе архивистов и при активной поддержке непосредственно наших ученых, наших литературоведов, кинорежиссеров, писателей, художников была поддержана эта инициатива и создан в Республике Беларусь уже на сегодняшний момент архив музея литературы. Сёння архіў-музей знаходзіцца ў верхнім горадзе на вуліцы Кірыла і Мефодія 4, але да гэтага яго фонды мясціліся ў маленькім няўтульным памяшканні архіўнага ўпраўлення на Валадарскага, у сучасным абласным архіве на Казлова, а з 1968 на Астроўскага 4, сучасная вуліца Ракаўская. Пра гэтыя часы згадавалі і былыя супрацоўнікі установы, якіх разам з цяперашнімі музейшчыкамі-архівістамі адзначылі ў гэты вечар ганаровымі граматамі як былога кіраўніка Гану Запартыка. Ганна Вячеславовна прыйшла ва ўстанову разам з пакаленнем філфака ў канцы 70-х гадоў, і ўжо тады архіў супрацоўнічаў з музеямі, прадстаўнікі якіх прыйшлі павіншаваць калектыў з юбілеем. Як нацыянальна-мастацкі, куды з 1994-га перадаюцца жывапісныя і графічныя творы, якія павінны выстаўляцца ў галерэях, а ў архіве захоўваюцца цікавыя звесткі пра іх і мастакоў. Конечно, все крупные масштабные выставочные проекты, и сборные, и персональные, не остаются без нашего сотрудничества тесного. Если последние годы называть, мы открыли прекрасные выставки, юбилейные, посвященные Евгению Харитоненко, Анатолию Аникейчику, Алексею Глебову, Андрею Заспицкому, вот недавно было 2024 год. И, конечно, наша юбилейная выставка, посвященная Великой Победе, художник на войне, художник о войне, художник после войны, также не осталось без внимания наших сотрудников, которые, не покладая рук и не поднимая головы, работали именно в этом архиве. Сімвалічна, што ўрачыстасці з нагоды юбілею супалі з міжнародным днём архіваў, з якім супрацоўнікаў музея павіншавала і здымачная група праграмы «Культурны тыдзень». У выставачнай зале мастацкай галерэі «Белаарт» да 70-годдзя Сергея Масіхі на гэтым культурным тыдні распачала працу юбілейная выстава майстра «Рака лёсу». Увазе наведвальнікаў каля 30 работ мастака, створаных на пленэры. Творы аўтара адрозніваюцца імпрэсіяністычнасцю, праз якую ён імкнецца паказаць нязменнасць прыгажосці навакольнага свету. Палотны Сергея Мікалаевіча расказваюць пра дзіўныя і велічныя месцы прысожскага крычаўскага краю. Адваротны бок гэтых прац вельмі цікавы. На кожнай з ёй практычна напісана дакладная дата, калі быў зроблены гэты эцюд. На некаторых
Ёсць яшчэ дадатковыя звесткі, напрыклад, які быў мароз, ці быў вецер, ці пайшоў лёд на рацэ. Крэатыўна і прафесійна. У Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў на гэтым тыдні адбылася абарона дыпломных праектаў кафедры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і касцюма па спецыяльнасцях кераміка і мастацкі тэкстыль. Экзаменацыйнай камісіі было прадстаўлена шмат цікавых праектаў у галіне сучаснага арт-тэкстылю, касцюма и арт-объектов. Радует то, что они не боятся экспериментировать. Вот это самое основное, что нужно для молодого специалиста, когда он не боится ни больших объемов, ни каких-то новых форм, ни новых техник, технологий. На сцэне Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы праходзяць гастролі Казанскага акадэмічнага рускага вялікага драматычнага тэатра імя Качалава. Трупа прывезла ў беларускую сталіцу 8 пастановак, якія дагэтуль ніколі не паказвалі ў Беларусі. Сярод іх «Жаніцьба Бальзамінова», паводле Александра Астроўскага. Гэта адна з самых вядомых п'ес рускага драматурга. Гісторыя пра тое, як малады небагаты чыноўнік у пошуках багатай нявесты, прайшоўшы праз мноства смешных і сумных, недарэчных і сур'ёзных сітуацый, здабывае сапраўднае шчасце. Спектакль у пастаноўцы народнага артыста Татарстана Ільі Славуцкага як святочны сон, напоўнены святлом, вытанчанасцю, прыгажосцю і радасцю жыцця, а таксама музыкай, верай у мару і шчасце. И мы сделали достаточно лиричный и нежный спектакль, и серьезный. Да, здесь никто не кривляется, никто дурака не валяет. Несмотря на то, что некая сказочность, некая лубочность в самом хорошем смысле присутствует в этом спектакле. Но я это сделал сознательно. Время у нас трудное, живем мы в трудное время, и люди хотят радости, люди хотят сказки. Праз 23 гады пасля папярэдняй працы ў Мінску народны артыст Расіі, рэжысёр Георгій Ісаакян вярнуўся ў беларускую сталіцу з новым праектам, каб зноў здзівіць публіку рэдкім творам класічнага рэпертуару. Гэтым разам на сцэне Вялікага тэатра Беларусі ў межах аб'яўленага ва ўстанове года Чайкоўскага у яго прачытанні загучыць арлеанская дзева. Прэм'ера оперы адбудзецца 17 чэрвеня. Спектакль задуманы як прасторава-шматгранны. Ён існуе нібы ў трох вымярэннях: роднага горада Жанны д'Арк, тэатральнай рэальнасці і гістарычных падзей 15 стагоддзя. Пра унікальнасць твора, складанасць яго выканання і важнасць жывога дыялогу з сучасным гледачом у наступнай размове. Георгий Георгиевич, приветствуем вас. У произведения Чайковского «Орлеанская дева» репутация не сценической оперы. Насколько справедливо, по-вашему, это реноме? Нет, конечно, абсолютно ерунда. Это совершенно фантастическое произведение. Оно редко идет на оперных сценах по совсем другим причинам. Оно просто предъявляет такие требования к театрам, к труппе, к исполнителям, которые редко просто выдерживают. Потому что для того, чтобы достойно исполнить эту партитуру, у вас должен быть феноменальный оркестр, невероятный хор и набор певцов, желательно в нескольких составах, экстра-класса. Это невероятно красивая музыка. И это совершенно потрясающая история, потому что, наверное, Жанна д'Арк для нашей культуры не самый главный герой, но тем не менее, что девушку сожгли, знают все. Насколько для вас постановка является вызовом самому себе? Если постановка не является для тебя вызовом, то к ней нечего и приступать. Самое распространенное название, когда ты за него берешься ставить в 1000-й раз, это все равно вызов. Точно так же, как такую сложную, редкую вещь, как «Орлеанскую деву». И это вызов и для меня, и для моих коллег, и для театра. Но это тот вызов, который позволяет нам, наверное, становиться лучше, интереснее, внутренне богаче. И любую высоту, которую ты берешь, должна немножечко превышать твои силы. Как справляются с задачами труппа и артисты театра? На этапе репетиции все просто огромные молодцы. И я в каждого влюблен, каждого обожаю и преклоняюсь, потому что профессия оперного певца – профессия высочайшей сложности. Но спектакль рождается только в тот момент, когда зритель в зале, открывается занавес. Вот до этой секунды мы не понимаем, что это. Даже на генеральном прогоне, если нет зрителей,
это только эскиз, это только набросок. Для вашей судьбы в искусстве имя и музыка Чайковского символичны. В связи с этим к Орлеанской деве подходите с особым трепетом? Действительно, поскольку Петр Ильич почему-то выбрал меня в качестве такого покровительствуемого с самого детства, и школы, и первый театр, и первый большой спектакль. Все связано именно с Петром Ильичем Чайковским, и я отвечаю ему этим же трепетом. Для контакта со зрителем перенос действия в современные реалии необходим? Собеседником спектакля является человек сегодняшний. Даже не вчерашний, не говоря уже там, не 10, 15 там, или 50-летней давности. В зале сидят люди 2025 года с их визуальным опытом. И произведения, созданные в другие эпохи, конечно, сегодня изменяются и говорят на сегодняшнем языке. Какой подвиг совершает героиня в вашем спектакле? Это нам, наверное, расскажут зрители после премьеры, но мы думаем, что, наверное, человек, который предположит, что сегодня можно быть таким же святым, какой была Жанна д'Арк в свое время, и также верить в свое небесное призвание, наверное, это человек для современного общества странный. Но театр тем и прекрасен, что ты можешь здесь поставить такой мысленный эмоциональный эксперимент. Что было бы, если бы среди нас вдруг некая юная девушка сказала, что она искренне верит в ангелов и слышит их голоса? Мы заперли бы ее в психушку или стали бы ей целовать ей руки, что бы мы делали? Как ваши идеи решены сценически? Это современный мир, сложный мир, в котором совмещаются три времени, три пласта действия. История, современность и некая театральная реальность между ними. И мы пытаемся через эту театральную игру с точки зрения современного человека попробовать осознать, что такое история. Афіша беларускага дзяржаўнага маладзёжнага тэатра на гэтым культурным тыдні папоўнілася новым спектаклем. На малой сцэне установы прадставілі харэаграфічную пастаноўку «Крохкасць». Гэта гісторыя пра самае галоўнае, пра чалавека, пра яго ўнутраны свет, пошукі сябе, непазбежнасць змен, каханне, памылкі і сустрэчы, якія з часам складаюцца ў асобу і фарміруюць лёс. Мова рухаў на камерных падмостках, альманах жыцця. Галоўны элемент маштабнай тэмы «Крохкасць» з'явіўся адразу. Да такой уласцівасці рэжысёр прыйшла ад жадання стварыць пачуццёвы і глыбокі спектакль. Менавіта ломкасць адлюстроўвае ўразлівае становішча асобы на шляху яе станаўлення. Эпізоды ж складваюцца такім чынам, каб кожны глядач змог знайсці сябе ў пэўным моманце. Фактически смысл как раз в том, что в каждой сцене, в каждом каком-то моменте любой человек найдет себя. И это спектакль про нас, про вас. Вот. Сам сюжэт падзяляецца на жыццёвыя этапы. Так, бесклапотны час дзяцінства увасоблены больш хаатычнымі і сумеснымі рухамі акцёраў. Крохкасць у гэтым узросце дэманструецца праз адкрытасць свету і гульні. У іх, дарэчы, выкарыстоўваецца адзін з галоўных элементаў сцэнаграфіі – канат. Ёй не толькі трансфармуецца ў скакалку або арэлі, але служыць сувязальнай ниткой для гісторыі. Мне помогло стать ребенком, насмотренность. Я работаю с детьми, и пришлось за ними наблюдать и какие-то фишечки у них цеплять, вспоминать, что было у меня в детстве. Дзяцінства змяняецца эпізодам юнацтва. Менавіта прыняцце новага асяроддзя і ўмоў становіцца цэнтрам гэтых сцэн. Аднаўляецца і харэаграфія. Пластыка і рытм адсылаюць да танцаў у клубе, а да рухаў дадаюцца трукі. Па задумцы рэжысёра герой тут спрабуюць натрываласць сваю веру ў ідэалы. Гэта частка пастаноўкі з'яўляецца найбольш складанай з боку харэаграфіі. Хореограф уже приходит со своими идеями, с каким-то корсетом, мы ему просто помогаем в этом. Но ему понадобилось некоторое количество времени, чтобы посмотреть нас, узнать нас и уже понять, кому какую роль присвоить. Ломкасць у наступным перыядзе сталасці прадстаўляецца праз пошукі. Праз харэаграфію можна ўбачыць уразлівасць ад глыбіні пачуццяў, трывогу, імкненне да разумення.
Крохкасць творчая каманда перадала і праз касцюмы. У адзенні адмыслова выкарыстаны далікатныя тканіны, сімвалічныя і дэкарацыі, што таксама развіваюцца разам з дзеючымі асобамі. У нас маленький стол, который должен быть маленький, у нас непропорционально очень большой. Он символизирует детство и нас как детей. На фоне него мы, конечно, очень маленькие смотримся. А вот стул, который уже совсем взрослый, он, наоборот, чуть меньше, чем мог бы быть. Уся прэм'ера пабудавана ва ўмоўнай прасторы, з якой працуюць акцёры. Чорны кабінет узмацняе на падмостках уздзеяння святла і гуку. Яркі кантраст прасочваецца і ў самой гісторыі, дзе з крохкасці нараджаецца ўнутраная сіла. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі фестывалямі, спектаклямі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.